5 гадоў таму Алексей Вашченко звязаў сваё жыццё з ваенна-патрыятычным цэнтрам «Скіф». Тады гэта быў выклік самому сабе. Шлях выдаўся цярністым, жорсткія адборы, суровыя уступныя выпрабаванні сталі праверкай на трываласць. Але цяжкасці толькі загартавалі характар. Сёння Александр упэўнена будуе планы звязаць жыццё са служэннем радзіме. Мне это очень нравится. Каждый раз у нас там что-то новое, что-то интересное. Даже за все время, сколько я обучаюсь, я смотрю, думаю, все, это я уже точно знаю на 100%. Проходит какое-то время, я понимаю, что ага, вот тут я накосячил, тут у меня ошибка, это исправили. О, вот это, тут что-то новенькое. Патриотизм – это умение стать на защиту своей родины, где-то грудью кого-то закрыть, где-то защитить что-то, помочь кому-то. Гомель стаў кропкай прыцягнення для 300 гарачых сэрцаў. Другі маладзёжны ваенна-патрыятычны форум аб'яднаў патрыётаў з кожнага кутка нашай краіны. Ад Віцебска да Брэста тут сабраліся найлепшыя прадстаўнікі моладзі, тыя, хто справай даказвае адданасць сваёй радзіме і гатовы стаць надзейнай апорай для яе будучыні. Сегодня мы постарались поговорить о патриотизме, но не на словах, а на деле. И выступали ребята, которые действительно сегодня уже, можно сказать, являются патриотами своей страны не просто нося такое звание, а они действительно на деле. То есть сегодня еще мы выслушали выступление и говорили о прикладной деятельности тех ребят, которые сегодня по праву могут называться нашими проводниками государственной политики в нашей стране. Они сами об этом говорили. На тэрыторыі нашага рэгіёна дзейнічае звыш 110 спецыялізаваных класаў. Актыўна развіваюцца клубы на базе сілавых структур. За кожнай лічбай канкрэтныя лёсы маладых людзей, якія выбіраюць шлях служэння радзіме. Маладзёжны ваенна-патрыятычны форум – нагода сустрэцца з прадстаўнікамі іншых абласцей, абмяняцца меркаваннямі і пачуць ад калег, што для іх патрыятызм. Я из Гродненского областного кадетского училища, и нас отправили сюда, самых лучших ребят, чтобы мы поучаствовали на этом мероприятии, встретились с почетными гостями. А патриотизм – это в первую очередь любовь к своей родине, готовность защитить ее в любой момент. Родина для меня – это все те люди, родные для меня, что тут живут. Это моя страна, которой я буду служить. Сустрэча прайшла ў важныя для краіны дні перад гадавінай вялікай перамогі. Завяршэннем двухдзённага форуму стала цырымонія закладкі памятных капсул з зямлёй з месцаў воінскай славы, дастаўленай з розных абласцей і Мінска, а таксама ўскладанне кветак да падножжа кургана славы. Такі фінал яшчэ раз падкрэслівае пасыл Наталлі Качанавай аб тым, што мала проста назіраць, трэба ясна ўсведамляць тое, што адбываецца. Інфармацыйная агрэсія, спробы сцерці гістарычную памяць і падмяніць нашы традыцыйныя каштоўнасці патрабуюць максімальнай пільнасці. У гэтым плане абыякавасць не менш небяспечная, чым адкрытая хлусня, падкрэсліла старшыня Савета Рэспублікі. І для моладзі такія словы прамы заклік. Мне это очень сильно нравится, и так как я живу около границы, я очень сильно хочу защищать свою родину, и в будущем я обязательно стану пограничником. Стартаваўшы ў Мінску ўсяго год таму, ініцыятыва Савета Рэспублікі сёння ператварылася ў магутны рух, які ахапіў усю краіну. Другі форум у Гомелі даказаў, сотні юнакоў і дзяўчат з ваенна-патрыятычных клубаў – гэта не проста ўдзельнікі мерапрыемства, гэта новая энергія Беларусі, у якой традыцыі мінулага становяцца падмуркам для ўпэўненай будучыні. Тацяна Піменёнкава, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».